У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў пятніцы 5 красавіка. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Новы этап гэтак званага правярання боегатовасці. Услед за прызывам вайсковаабавязаных запасу і фармавання атрадаў тэрытарыяльнай абароны да трэнаванняў далучылі танкавыя падраздзяленні. У Мінабароны паведамілі пра пачатак другога этапу. Цяпер правяраюць боегатовасць танкавых і інжынерных вайсковых частак і падраздзяленняў 6-й асобнай механізаванай брыгады заходняга аператыўнага камандавання, што месціцца ў горадні. Наконт працягласці танкавых вучэнняў у міністэрстве не паведамілі. Падатковая інспекцыя і пракуратура ўзяліся за гандляроў месцамі ў чэргах на памежных пераходах. Контрольные органы расцэньваюць такі заробак як незаконную прадпрымальніцкую дзейнасць. У сюжэце дзяржаўнага тэлебачання распавядаюць, што падаткавікі праводзяць на мяжы рэгулярныя кантрольныя закупкі месцаў у чарзе. Як прыклад прыводзіцца справа жыхара Берасейскага раёну, які прадаў месца каля шлагбаму за $150 США. Пазней эканамічны суд прызначыў яму ў 4 разы большы штраф. Колькі было праведзена кантрольных закупак і заведзена справаў, у іх выніку у пракуратуры не паведамілі. Нагадаю, цяпер на мяжы з Польшаю працуе толькі один пункт пераходу для легкавых аўтаў. На мяжы з Літвою 2 і один памежны пункт працуе на беларуска-латвійскай мяжы. Замест беларускага першадрукара аграгламур. У салігорскай школе знішчылі вітраж з выявою Францыска Скарыны. Цяпер мясцовую школу нумар 3 упрыгожвае белы шклопакет. Адміністрацыя такі змены тлумачыць пашкоджаннем апорных канструкцыяў вітражу. Беларускія спецыялісты Александр Хацкевіч і Михаил Залеўскі пакінулі больскі футбольны клуб «Заглэмбе». Як паведамляе партал «Трыбуна», кантракты з беларусамі скасавалі паводле пагаднення бакоў. Хацкевіч стаў галоўным трэнерам каманды сасноўцаў у студзені. Тады ж пасаду спартовага дырэктара клубу аўтсайдера другой польскай лігі заняў і Михаил Залеўскі. Пад кіраўніцтвом беларусаў выправіць турнірную сітуацыю «Заглэмбе» не ўдалося. У 6 матчах удалося здабыць толькі 2 нічыі пры 4 паразах. Пазаўчора на базу клубу ўварваліся незадаволеныя вынікамі фанаты і напалі на Александра Хацкевіча. Пасля інцыдэнту клуб анансаваў кадравыя змены. У Берасці перакулілася маршрутнае таксі. 2 пасажыраў шпіталізаваныя. Як паведамілі ў ДАІ, кіроўца маршруткі на вуліцы Маскоўскай не справіўся з кіраваннем, з'язджаючы з Кобрынскага мосту. Мікрааўтобус з 7 пасажырамі перакуліўся. У выніку здарэння ў шпіталь даставілі 90-гадовага мужчыну і непаўнагадовую дзяўчынку. Польскія мытнікі перахапілі чарговую кантрабанду беларускіх цыгарэтаў. 5000 пачкаў цыгарэтаў беларускай вытворчасці выявілі пры аглядзе грузавога цягніка, што ехаў з Берасця. Кантрабанду хавалі ў вагоне з друзам. Кошт нелегальнага грузу склаў болей за $20 000. Машыніст цягніка сцвярджае, што пра кантрабанду нічога не ведаў. Уначы Расія атакавала ўкраінскія гарады 3 балістычнымі ракетамі «Іскандер», кіраванымі зенітнымі ракетамі сістэмаў С-300 і С-400 ды дронамі камікадзе тыпу «Шахет». У сілах паветранай абароны Украіны паведамілі пра паспяховае збіццё ўсіх 13 беспілотнікаў. Тым часам украінскія беспілотнікі ноччу масавана атакавалі расійскія аэрадромы, што выкарыстоўваюцца для абстрэлаў Украіны. Расійскія ўлады паведамляюць пра 500 збітых ці перахопленых дронаў. Што праўда, відэа відавочцаў кажа хутчэй пра паспяховасць украінскіх атак. Украінскія медыі паведамляюць пра 6 знішчаных бамбавальнікаў на аэрадроме Марозаў з Крастовскай вобласці. Там базуюцца самалёты, што скідваюць на прыфрантавыя гарады кіраваныя авіабомбы. Выбухі прагучалі і ў Энгельсе Саратаўскай вобласці, дзе базуюцца цяжкія расійскія бамбавальнікі Ту, а таксама каля вайсковага аэрадрому Ейску. У Расіі мужчына спрабаваў забіць губернатара Мурманскай вобласці. Напад на Андрэя Чыбіса адбыўся напярэдадні вечарам у горадзе Апатыты пасля сустрэчы з мясцовымі жыхарамі. Нападнік падбег да кіраўніка рэгіёну і ударыў таго ножом у жывот. Нападніка затрымалі, ім аказаўся 42-гадовы мясцовы жыхар. На допыце ён патлумачыў, што ўчыніць замах на Чыбіса яму, цытата, «падказаў голас у галаве». Пацярпелага губернатара даставілі ў больніцу і прааперавалі, ён ужо апрытомнеў. Крымінальную справу, датычную першага за 15 гадоў замаху на жыццё губернатара, узяў пад асабісты кантроль кіраўнік расійскага следчага камітэту. Беларуская музыка новага пакалення на міні-фэсце ў польскай сталіцы. У Варшаве пройдзе Чарна Оўца фэст. 4 гурты, якія, на думку арганізатараў фэсту, можна лічыць, цытата, «чорнымі авечкамі беларускай незалежнай сцэны», зайграюць заўтра разам у варшаўскім клубе «Сцэна Хмельна».
І гэта ўсе навіны ў кароткім выданні. Больш падрабязна, як заўсёды, у вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.